Дарэчы, я даволі шпарка ішла на працу напрасткі. Праз самы цэнтр старога парку. Эстрада, дзеўкі, дзецюкі. І раптам штось кранула вуха, і стала сэрца трапятаць. Народны спеў, прыемна слухаць. А хто спявае? Не понять. Гляжу, бабулечкі на лаўцы сядзяць, як быццам у кіно. Ды не глядачкі, выканаўцы, адна з гармонікам ажно. І ён заходзіцца, лапоча, іграе, радасцю звініць. Мо слухаць нехта і не хоча, но хор бабулек не спыніць. А як жа смачна песню рэжуць, ажно падскоквае ў такт. Ад хараства духоўнай ежы наўкол такая мілата. І усмешка твар ужо кранае, і нават хочацца падпець, а песня ўзлётвае, лунае. Ну і бабулькі, трэба ж уметь. Нашто ім бабскія гаворкі? Забыўшы дома валідол, яны спяваюць, нібы зоркі, і ўсіх запальваюць вакол.